Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, мяне завуць Маша Калеснікава. У Бараўлянскім сельсавеце Мінскага раёна на прэзідэнцкіх выбарах афіцыйна перамагла Святлана Ціханоўская, набраўшы больш за 68% галасоў. За яе канкурэнта Аляксандра Лукашэнку прагаласавала ўсяго 27% выбарцаў. Пасля выбараў жыхары сельсавета удзельнічалі ў мірных пратэстах супраць гвалту. Цяпер збіраюць подпісы за адкліканне дэпутаткі гэтай акругі Валянціны Курсевіч, таму што яна ніяк не адгукнулася на тое, што адбывалася ў краіне. Ну і хочуць стварыць новую структуру мясцовага самакіравання. Сёння мае госці — гэта сябры ініцыятыўнай групы па скліканні мясцовага бараўлянскага сходу Ігар Чанцоў, Сяргей Емельянаў і Вольга Беляўцова. Прывітанне. Прывітанне. Слухайце, ну як так увогуле склалася, што ў Бараўлянах, так і ў ваколіцах вось здарылася такая дэмакратыя і перамагла Ціханоўская? Ну гэта многія, я ведаю, што зайздросяць бараўлянцаў, што вось так адбылося. Мне кажется, ответ на этот вопрос, он очень простой и очевидный. В Боровлянах давно была заметна активность, активистов было очень много, потому что у нас было очень много самых разных проблем, экологических, градостроительных, и это объединяло людей. Поэтому я думаю, что тот результат, который мы видели на этих выборах, он закономерный. Это просто следствие того, что активность в Боровлянах началась в 2010 году и не закончилась до настоящего момента. Слухайце, ну я так разумею, што паколькі перамагла Ціханоўская, таму жыхары Бараўлян вырашылі, ну, не здавацца і нейкім чынам вось гэтае сваё месца пад сонцам, ну, нейкім чынам абазначыць, праўда? Ну я маю на увазе, што пачаліся вось гэтыя мірныя пратэсты з боку бараўлянцаў, ну і зараз адкліканне дэпутаткі. Чаму гэта важна, адклікаць яе? Так, калі ласка, конечно. Я, ну, на мой взгляд, вот я, например, как человек, до 9 числа вообще спал в плане политическом. То есть вот выборы Тихановской у меня прошли мимо, я, конечно, дал свой голос. Но после событий 9-12 я включился, как и многие люди. Я думаю, что сейчас это очень важный аргумент, почему люди стали проявлять гражданскую активность. И вот я один из таких примеров. Ну, давайте про отзыв депутатов. Все-таки это два параллельных процесса, которые сейчас проходят в Боровлянах. Отзыв депутата, мы все понимаем, юридически эта процедура очень сложная, результата, вероятнее всего, мы не достигнем, и задача этого отзыва депутата — просто еще раз продемонстрировать, что люди против назначения депутатов, люди хотят честных и справедливых выборов, и люди хотят поменять власть. Что касается инициативы по созданию самоуправления, она, конечно, более сложная. И по большому счету, вот смотрите, какая ситуация. Да, выборы произошли, мы, боровлянцы, знаем, что у нас победила Светлана Тихановская. Это значит, что жители Боровлянского сельсовета однозначно выбрали другую власть, и они хотят жить иначе. Что делать дальше, возникает вопрос, поскольку, ну, ничего же не меняется. Поэтому мы говорим о том, что есть возможность законодательно выбрать своих представителей. И сейчас мы вот та инициативная группа, фактически мы такая комиссия избирательная, да, представители этой избирательной комиссии, которая говорим о том, что если у нас есть в законе возможность создать местное территориальное самоуправление, мы будем это делать. Это значит, что люди на местных собраниях выберут своих представителей, которые будут заниматься местными вопросами. То есть у нас решается в Боровлянах два вопроса. Первое: у нас появятся наши реально выбранные местные представители, а. Во-вторых, у нас появятся люди, которые будут заниматься нашими местными вопросами, б. Калі ласка. Ну, па сутнасці так, размова ідзе пра тое, каб зараз не спыняць вось той актыўнасць, якая пачалася. Я скажу як чалавек, які не галасаваў за Святлану Ціханоўскую. Я магу сказаць, што і прачнуўся я задоўга да 9. Вось нашай краіне страшна не хапала ўсе гэтыя гады менавіта ініцыятывы знізу, то бок мы неяк усе прывыклі, што ёсць улада, што ёсць нават ну, разнастайныя саветы і парламент наш, там палата прадстаўнікоў, якія, ну, самі разумеем, як нас прадстаўляюць. То бок, ну, вось зараз гэта цудоўна бачна. І зараз, калі мы стараемся заставацца ў прававым поле, гэта прынцыповая пазіцыя — заставацца менавіта ў прававым поле, мы паглядзелі, што можна зрабіць, і можна зрабіць, вось людзі ўбачылі, што можна зрабіць водклік нашых дэпутатаў усіх узроўняў, калі яны не салідарызуюцца з грамадствам, таму што мы іх выбарцы, галасавалі мы за іх, не галасавалі, але яны прадстаўляюць нашу акругу, значыцца, яны павінны быць за нас, прадстаўляць нас перад выканаўчай уладай, перад вертыкаллю улады. Калі яны гэтага не робяць, ну, адпаведна, наше стаўленне да іх. Будзе такім, якім яно ёсць. Вось. Ну а другі момант — гэта сапраўды тое, што, пачынаючы, можа быть, нават з нейкіх мясцовых нашых лакальных праблемаў, мы можам праз мясцовае самакіраванне, прытым закон цудоўны наш пра гэтыя народныя сходы, ён такі, што там можна нават пытанне рэспубліканскага значэння ставіць, там даволі шырокае кола паўнамоцтваў гэтага мясцовага самакіравання. Вось мы, я думаю, што не толькі мы, падаецца так, што ў іншых частках нашай краіны таксама такія працэсы ідуць, вось пачалі зараз такія структуры, ну, ствараць. Слухайце, ну я думаю, што Валянціна Курсевіч ужо ведае пра тое, што адбываецца на яе акрузе ў плане таго, што людзі пачалі актывізавацца і пачалі, ну, нейкім чынам збіраць подпісы, каб, ну, яна перастала быць дэпутаткай, так? Ці выходзіла яна на нейкі кантакт, ці вы ведаеце там? На адпачынку. Яна адпачынку дагэтуль. Не-не-не, это, Нет? это не Нет. Валентина Курсевич, нет. С Валентиной Курсевич мы вчера разговаривала, но так получилось, что это я и разговаривала с Валентиной Мгм. Курсевич, и она сказала, что она не против встретиться со своими избирателями, не против предоставить отчет избирателям, и она даже предложила уже предварительно время, это будет 2 сентября, но мы не знаем еще точное время, и мы еще по поводу помещения тоже не очень понятно, потому что, в принципе, мы сразу обозначили, что, в принципе, избирателей-то очень много, Заславский избирательный округ — это, ну, почти 70 тысяч избирателей. То есть желание послушать депутата и задать вопросы, я думаю, сейчас тут редкий случай, когда очень много людей хотят это сделать. Ну так, учора ж, дарэчы, быў прэзідэнт там з Давыдзькам. Да, так? а вот зал, который, например, нам предлагают, это он вместимость этого зала 230, там 250 человек. Но даже если мы там как бочки в селедке набьемся, то это будет 500 человек. Я думаю, что на официальное мероприятие захочет прийти гораздо больше людей. Вот смотрите, у нас только в Боровлянах избирателей, я говорю про избирателей, около 50 тысяч. И вот пока на сегодняшний день вот этот вопрос, чтобы эту встречу перенести все-таки в формат уличный, чтобы были микрофоны и максимально большое количество людей могло присутствовать и послушать, этот вопрос пока не решается. Пока власть настаивает на том, во всяком случае депутаты настаивают на том, что это будет помещение, это будет 2 сентября, пока подробности других не знаем. Но мы знаем еще одну вещь, что больше 500 подписей уже собрано за проведение этой встречи и уже направлено официально депутату Палаты Мы учора з жонкай спецыяльна вечарам пад'ехалі ў раён Новая Баравая, дзе збіралі подпісы. Мы пакуль стаялі, была чарга прыблізна як на выбарах, такая, якая заходзіла за рог дома. Мы пакуль стаялі, нам заставалася, ну, метраў 20 дастаяць да места, дзе збіралі подпісы. Выйшаў хлопец і сказаў: «Прабачце, скончыліся бланкі». То бок, ну, так много людзей падпісалася, што просто іх скончылася папера. Калі ласка. Вопрос в том, чтобы, ну, как я его вижу, не только отозвать депутатов, а в целом уладить диалог с ними. То есть, на самом деле, парадоксальная ситуация в том, что общение затруднено между теми, кто представляет людей, и должно произойти именно диалог с ними, я так считаю. И более того, мы должны как-то, ну, скоординировать свои интересы, потому что эти люди на самом деле представляют интересы людей. Ну и, к сожалению, сейчас пока трудно представить это. Ну, я думаю, что в ближайшее время это произойдет. Я дадам, што ў нашай краіне быў такі вопыт у канцы 80-х гадоў, пачатку 90-х, вось калі развальваўся Савецкі Саюз. Ну, скажем, я скажу прыклад: Ніл Гілевіч, які быў камуністам, быў дэпутатам Вярхоўнага Савету, але на пэўным этапе ён стаў на бок людзей і, ну, вялікую ролю адыграў у стварэнні вось новай нашай незалежнай Беларусі. То бок, ну, пытанне ў Депутат тым- стал на Депутат сторону стаў на людей. бок людзей, так. Клас. Ну, але савецкі дэпутат. Гучыць. Мгм. Депутат стал, Ну, ну, вось, да. пытанне ў тым, што сучасныя дэпутаты, ці вартыя яны вось тых дэпутатаў, якога там 11 ці 12 склікання Вярхоўнага Савету яшчэ БССР. Ну, я могу просто дополнить. Вот вчера на встрече, которую мы тоже вот члены инициативной группы были, там тоже были местные депутаты. То есть вот прям самого первичного боровлянского уровня. Они тоже хотят встречаться с людьми. Я просто к Цікава, тому, что чаму дагэтуль яны не хацелі сустракацца Нет, ну з это людзьмі? другой вопрос, но они сейчас, во всяком случае, однозначно говорят о том, что мы хотим встречаться с людьми, мы хотим проводить встречи, и сейчас продумывают, как им это делать. Я думаю, здесь есть еще вопрос, что низы не хотят. Не хотели, во всяком случае, раньше. Я думаю, что мало кто из слушателей знает, что у нас 16 тысяч, около того, местных депутатов, которые реально существуют. И сейчас низы захотели, поэтому как бы. Так, а верхі павінны перастаць бачыць у насельніцтва, перастаць бачыць працоўныя калектывы і зразумець, што народ дарос да грамадзянскай супольнасці, што ўжо ёсць грамадзяне і размаўляць трэба з грамадзянамі, а. А не з працоўнымі калектывамі ці арганізацыямі. Слухайце, ну вось вы, Вольга, кажаце, што спадарыня Курсевіч сказала, што яна хоча 2 верасня прадставіць нейкую справаздачу. Так. Так, што гэта за справаздача? Нейкай дзейнасці, якую яна вось ладзіла ў сваім заслаўскім акрузе, ці там нешта зрабіла Я для скажу жыхароў честно, я не Бараўлян? знаю. Я видела ее единственный отчет, который она опубликовала на сайте, и я присутствовала на встречах, которые она проводила. В принципе, ну вот я вот по фильмам смотрела эти съезды КПСС, выходит там женщина с бумажкой, да, и вот что-то там по бумажке читает. Ну, вероятнее всего, в их представлении справаздача — это вось гэты бубнёж по бумажке. Ну, посмотрим, что это будет. Регламент мероприятия не определен, и как бы я думаю, им тоже самим очень сложно определиться, что было бы цивилизованно. И если это получится, что какой-то действительно в формате диалога, понятно, что не просто протестующая толпа, Ну, натуральна. А законная активность людей, которая будет озвучена в СМИ. Ну, вось учора акурат Геннадзь Давыдзька, так, былы прапагандыст, ладзіў сустрэчу са сваімі выбарцамі, і там было вельмі горача, прысутнічалі СМІ, і, канешне, ён трымаў, можа быць, нават упершыню ў жыцці такі сапраўдны выклік ад людзей, якія нібыта вось ці яго, ну, сапраўды выбралі. Якім мусіць быць самакіраванне ў Бараўлянах? Вось вы, як ініцыятыўная група, як вы гэта бачыце? Мы это видим как какой-то коллектив людей. Мы еще не определили какое-то количество людей. Представительный территориальный орган. Да, вот собираются активисты, которых выбрали разные территории. У нас же 18 деревень в Боровлянском сельсовете. Вот они выбрали своих представителей. Вот эти представители собираются и решают, что они будут делать и как они будут жить. И будут решать, поднимать те вопросы, которые поднимают на местах. Потому что вот из опыта активности предыдущей, начиная с 2010 года, я вижу одно, что, например, одна территория говорит: «Сделайте нам дорогу», условно говоря, да, вторая территория говорит: «Не, — говорит, — нам первым». И вот эти вот споры, они приводят к тому, что ни одним не делают, ни вторым не делают, либо делают вообще третьим. То есть вот эти вопросы, это как раз-таки и есть те вопросы, которые должно решить самоуправление Бо гэта местное. Звычайныя такія жыццёвыя пытанні. Звычайнае жыццёвае пытанне. И самое главное, что у местного самоуправления не должно быть закрытых тем. Если люди хотят, как вот мы сейчас хотим, обсудить какую-то общую республиканскую проблему политическую, да, насилие, там, действия сотрудников правоохранительных органов, обсудить деятельность, например, начальника отдела милиции либо РУВД, мы должны это делать. У нас должен быть инструмент для этого, например, тоже собрание. А вот смотрите, сколько времени прошло с выборов, а ведь ни одного собрания на территории Боровлянского сельсовета так и не собрано. А мы выступали с этой инициативой практически на следующий день после выборов. Под этой инициативой подписалось 700 человек. В результате, что с ней произошло? Ничего. Протокол об административном правонарушении, милиция, прокуратура, все ввязались в это дело, чтобы этого собрания не состоялось. Вместо того, чтобы дать возможность людям высказать свое мнение. Калі ласка. Ну, это как бы так работает вертикаль, я думаю, что мы понимаем. А еще момент я хотел добавить про орган самоуправления, вот как бы, что он создается по закону о самоуправлении местных депутатов и в соответствии с статьей 17 Конституции Республики Беларусь. Я разумею, але мне падаецца, што дагэтуль, так, да гэтага году увогуле такіх прэцэдэнтаў і не было. Есть, неправда, нет, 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 Я нет. просто Есть. мало У нас образованная. просто, Не понимаете, важно. в чем дело? Вот мне всегда казалось, что самоуправление, да, это такой, как клево сшитый флаг, но для которого не было ветра, чтобы вот он показал себя во всей красе. Вот, например, был в 2017 году, может быть, слышали, был градостроительный конфликт очень мощный, он и сейчас такой в тлеющем состоянии, это вырубка леса возле деревни Опытной. Это тоже Так, это я Боровлянский ведаю. сельсовет, Мгм. да. И люди, когда поняли, что власть манипулирует вот как раз-таки понятием представительства, они говорят: «Так, ребята, вы ж никого не представляете, что вы там принесли свои там 3000 подписей или 7000 подписей? А у нас тут есть 10 тысяч подписей против вашей инициативы». Тогда они, кстати, и создали свой первый в Боровлянах реально избранный орган самоуправления. Там сейчас есть староста, Его избрали. И я вам хочу сказать, когда, например, я анализировала распределение бюджетных денежных средств по населенным пунктам Боровлянского сельсовета, то была выявлена интересная закономерность. Вот там, где есть орган самоуправления, поселок Опытный, есть еще одна деревня Дроздово, это где я живу, я там их там постоянно шевелю с активистами. Самое большое количество денег вложено в эти деревни. Мы даже вот провели исследование именно в процентном соотношении, исходя из рубля на единицу населения. То бок ёсць людзі, якія дбаюць пра сваё, вось ім больш і дастаецца ад Ну, дзяржавы. Получается, на сегодняшний Вода день так. камень точыць. Да. То есть есть реальный опыт, он успешный, этот опыт. И вот я не слышала ни у кого там, чтобы в поселке Опытном сказали: «Ой, вы знаете, вот зря мы создали этот орган самоуправления, какая-то ерунда». Наоборот, говорят: «Да, клево, нужно развиваться дальше». У них сейчас другие проблемы, но я думаю, что мы вот этот вот опыт возьмем за основу, и те проблемы, которые у них есть сейчас, это вопрос финансирования, у них нет официальной возможности собрать деньги. Мы этот вопрос на уровне всего сельсовета точно решим. Давайте я нагадаю, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё — гэта сябры ініцыятыўнай групы па скліканні мясцовага бараўлянскага сходу Ігар Чанцоў, Сяргей Емельянаў і Вольга Беляўцова. І мы сёння гаворым пра тое, што вось у Бараўлянах выбралі прэзідэнтам Святлану Ціханоўскую, так здарылася, але вось даводзіцца далей жыць пры Аляксандру Лукашэнку. А вось і што з гэтым рабіць, актывісты і вырашаюць. Слухайте, ну зараз дзяржава будзе стаяць перад такой дылемай. Атрымліваецца, што людзі пачынаюць адклікаць дэпутатаў, і усе хочуць самі вырашаць на месцах, што і як мусіць быць. Ці не будуць зараз ладзіць нейкія перапоны, так, перашкоды для тых самых чальцоў ініцыятыўнай групы, вось, і ці не будуць проста перашкаджаць людзям вось гэтыя органы самакіравання ствараць? Я думаю, что интерес людей в целом к гражданской активности и свободе слова подавить не удастся. Не, ну, безумоўна, будуць, але пытанне ў тым, ці атрымаецца. І, ну, як бы мне здаецца, ну, як гісторыку па спецыяльнасці, па адукацыі, мне здаецца, што гэта прынцыпова важны момант, мы без яго не зможам пабудаваць нармальную дэмакратычную Беларусь, пакуль мы не вернемся да разумення таго, што кожны павінен несці палітычны абавязак хаця б на ўзроўні сваёй вёскі, што гэта там, назовіце гэта вечам там, соймікам, канфедэрацыяй, гэта не важна, там, тосам, як у нас зараз страшныя тэрміны. Вось, мне больш падабаецца канфедэрацыя бараўлянская. Вось, ну, жарт, конечно. Вось, але так ці іначай, вось, пакуль не пачнецца гэтае варушэнне знізу, пакуль у нас людзі будуць працягваць казаць: «Табе што, больш за ўсіх трэба?» Вось калісьці адзін мой старэйшы калега на лекцыі сваім слухачам сказаў: «Что такое нацыя? Нацыя — гэта супольнасць людзей, якім больш за ўсіх трэба». Вось тады наступае нацыя. Вось тады, адпаведна, калі мы атрымаем такую супольнасць людзей, якім больш за ўсіх трэба, тады, адпаведна, мы зможам штосьці зрабіць, ну, насамрэч, не гледзячы на любыя там чыноўніцкія перапоны. Еще такой момент хотел отметить, что, ну, как бы сейчас люди очень часто отождествляют власть с законом, но надо помнить про то, что закон над властью, у нас правовое государство и закон над ним. Я надеюсь, что у нас повернется повестка дня с того, что закон используется против народа, к тому, что люди научатся его использовать в свою защиту. И вот эта гражданская активность как раз поможет им. Ну, будем спадзявацца. Дарэчы, тут у нас ужо каментары ідуць пра Бараўлянскую Народную Рэспубліку, незалежную рэспубліку. Ну, дарэчы, як сельсавет же, напэўна, там ведае пра Ведае тое, што ведае. адбываецца, і як яны да гэтага ставяцца, ці гатовыя яны ісці на дыялог? Ну, я не вижу, что они принципиально против. Они не против на самом деле. Но если, например, у них есть возможность сделать какую-нибудь мелкую пакость, ну, например, вот все знают, Боровляны — территория небольшая, плотность населения большая, а мест, где собраться даже физически, нет. То есть один единственный ДК на 50 тысяч избирателей, на 250 посадочных мест — это просто издевательство над Боровлянским сельсоветом и над нами всеми. Мы говорим власти, вот простой вопрос задаем. Возможности провести собрание в помещении у нас нет. Разрешите нам собраться тепло на улице. Что нам отвечает власть? Вот уже вчера нам сказали, не разрешим. То есть мы сейчас Чаму, должны чаму? будет, ну, просто не разрешим, Потому что мы можем не разрешить. Не потому, что это законно, незаконно, здесь никто это сейчас не рассматривает. Просто потому, что мы можем вам поставить маленькую подножку, давайте посмотрим, вы отреагируете на нее, обойдете это либо не обойдете, остановит вас это или нет. Задача сейчас вот этими маленькими пакостями просто, ну, сделать, ну, запаволіць процесс, замедлить его, не больше. Але мне падаецца, ўжо за апошні час вось гэтая мясцовая адміністрацыя мусіла зразумець, што просто так бараўлянцаў не спыніць, не стрымаць. Ну, такая інерцыя, это на што інерцыя это працуе. Люди-то, ну, вось я быў на сустрэчах, вось калі вас не было, калі вы былі ў пракуратуры, падаецца, Так, тады. я таксама была там. Ось, і калі выступаў якраз намеснік сельвыканкаму, нават не сельсавету, сельвыканкаму, і вось просто па манеры казаць, это, дарэчы, ну, чалавек такі даволі адэкватны, що, ну, то бок ён ветліва казаў усё, але просто было бачна, што ён не прывык размаўляць з народам, ён прывык размаўляць з насельніцтвам. Ось з насельніцтвам тэрыторыі, падданымі, а не з людзьмі, якія маюць грамадзянскія правы. Это было вельмі, вось, вельмі кідалася просто адразу у вочы, ну, элементарна. Як магчыма стрымаць волю народа в свободной стране? Як магчыма? Ну, вот реально. Это магчыма? Вы считаете? Ну, бачыце, З зараз улады робяць гэта вельмі так канкрэтна, і гэта ўсе бачаць. Ну, у Что, нас, работает? у нас толькі па бараўлянскім сельсавеце, вось толькі па нашым, я скажу, нават не па ўсім сельсавеце, скажу па нашым квартале, у нас актывістаў, ну, чалавек 10-15 ужо. Это толькі зараз. Так вот, смотрите, у нас, смотрите, это же процедура очень сложная, вот эти инициативная группа. Я вот вчера специально к этой встрече готовилась, я сняла, это только на вчера данные, да? Это у нас только инициативная, чтобы вы понимали, чтобы записаться в инициативную группу, во-первых, нужно соответствовать определенным требованиям, да, там нужно либо Например? недвижимость иметь на территории Боровлянах, либо быть зарегистрирован на территории Боровлянах, и только так. И нужно еще дать свои паспортные данные, то есть полностью паспортные данные, заполнить форму, то есть пройти определенные юридические формальности, которые всегда отпугивают. Вот у нас на сегодняшний день таких членов инициативной группы больше 70, и больше 70 у нас волонтеров. Это те люди, которые не готовы дать свои паспортные данные, но они готовы помогать. Кто чем. Это при том, что мы фактически сбор подписей официальный начали под инициативную группу только позавчера. Позавчера мы запустили форму. Позавчера. Позавчера, по-моему, да, опубликовали? Ну, Позавчера вчера или вечером, позавчера. да, мы Позавчера, да. опубликовали официальную форму, разработали ее, такое официальное объявление. По примеру исполкома. Формат. Слухайте, ну, я так разумею, што вас все ж кансультуюць юрысты, вы разумееце, што адкліканне дэпутатаў А у нас Это вы видите, складаная кого штука. пригласили? Смотрите, как у нас просто срез боровлян. Доктор, Здравствуйте. юрист гісторыі. и историк, да. Представляете? Поэтому с компетенциями у нас в Боровлянах все в порядке. Ну, гэта радуе. Калі ласка. Слухайце, яшчэ такі момант. Вось, окей, допустим, все атрымалася у Бараўлянах, орган самакіравання. Што першае будзем рабіць? А это уже Будете пытанне, рабіць? это уже пытанне к органу самакіравання. Гэта пытанне А. к людзям. І пытанне к людям, так. Што людзі, ну, як бы, якія Што будуць людзям запыты, патрэбна, ну, да, тыя пытанні будем В рамках закона. разглядацца. Я еще раз скажу, вот глядите, мы здесь просто чальцы инициативной группы. Наша задача просто по законодаўству стварыць усе умовы і прайсці ўсе неабходныя юрыдычныя працэдуры, каб усё адбылося. Усё. Вось наша асноўная задача. А каго там будуць людзі вылучаць, за каго яны будуць галасаваць, ну, гэта другое пытанне. І наша просто задача просто зрабіць усе неабходныя умовы і падставы, каб гэта адбылося. Усё. Добра, вы самі гатовыя ўзяць на сябе кіраванне? Ну, самакіраваннем. Ну, я думаю, што шмат хто з ініцыятыўных людзей, якія Мы таксама ўжо ў гэта з'яўляюцца ўлезлі. чальцамі, та я думаю, што яны гатовыя стаць чальцамі гэтага самакіравання. І ў самы бліжэйшы час мы будзем распрацоўваць палажэнне аб гэтым органе самакіравання, будзем ну, шырока аб гэтым аб'явім, што хто захоча быць таксама, вось гэты гістарычны унёсак. Зрабіць, таксама можа далучыцца да нас і ствараць гэта палажэнне. Понимаете, органы самокерования — это не какой-то, опять же, вертикальный орган, где кто-то должен руководить и кто-то должен его возглавлять, а это горизонтальная структура, она так и называется самоуправление, самоорганизация, знакомые слова, я думаю, в наше время. Поэтому это такая Я хочу возможность. Сказать вот еще один такой вот очень важный момент. Почему мы как бы уверены, что все, что зависит от нас, мы сделаем так, как действительно нужно, и мы сделаем это клево. Потому что у нас уже есть этот клевый опыт, когда мы организовывали наблюдение. Наблюдение было организовано абсолютно по тем же принципам. Мини-команды сами самоорганизовываются, сами распределяют обязанности, сами составляют графики. И это все сработало. Гэта назіранне за выбарамі. Да, и поэтому абсолютно по этому же принципу строится и сейчас наша работа. Вот члены инициативной группы, они разбираются по участкам, по определенным территориям, они отвечают за эту территорию, им помогают волонтеры. Как они будут организовывать эту работу, это их дело. У них нету начальников, они сами себе начальники. Их задача — прийти к отличному результату, собрать нужное количество подписей и организовать собрание, на которое придет 25% выборщиков. Слухайце, пытанне у нас ад слухачкі Майя Якуц. Если ты не был вовлечен в политику раньше, с чего начать? Где узнать, на что ты имеешь право? Какие механизмы есть для высказывания своей гражданской позиции? С чего начать самоэдукацию? Много Спасибо. вопросов. Ох. Ну. Всего два нормативных акта. Всего два нормативных акта нужно почитать для того, чтобы все знать об этом вопросе. Первый нормативный акт — Закон о местном управлении и самоуправлении, глава 3. Все исчерпывающие ответы на вопросы. И второй вопрос — это по процедуре, как создать орган самоуправления. Это закон о республиканских и местных собраниях. Читать раздел «Как организовать местное собрание». Все. Я бы добавил, можно, вот мой взгляд, познакомиться с Конституцией, вчитаться в нее. Следить за новостями, пытаться находить там из нескольких источников, при том, в том числе государственных, находить что-то среднее. И общаться со своими соседями. Общаться с соседями, и вот так вот можно с этого начинать. Вот сейчас Всё я просто. Знаю, например, еще по поводу источников информации, то есть, я так понимаю, люди хотят знать, что это такое, с чем его едят. Вот чтобы наши члены инициативной группы узнали, а что такое самоуправление, с чем его едят, и переварили это, нам тоже понадобилось время. Где-то, наверное, мы собрали две встречи Zoom, чтобы вот вообще вот все эти детали, все эти вопросы спорные, чтобы мы сами приняли, что самоуправление — это вот то, что мы сейчас, то, о чем мы сейчас рассказываем. И поэтому, конечно, для тех, кто первый раз об этом слышит, для него тоже должен быть какая-то, наверное, стадия принятия. Он должен это почитать, понять. Сейчас у нас появились листовки. Есть сайт «Ваколіца Бел», и сейчас волонтеры наши, вот опять же, по поводу самоорганизации, наши волонтеры, естественно, безвозмездно, сами проявили инициативу создать сайт, который будет рассказывать про наше самоуправление и полностью информировать всех жителей Боровлянского сельсовета о том, что у нас происходит, на каком мы этапе, сколько подписей собрали и так далее и тому подобное. Слухайце, ёсць яшчэ пытанне. Скажите, что из-за ковид должно быть на улице с лучшей вентиляцией? Ну, вось бачыце, людзі ўжо думаюць, што вы ведаеце пра ўсё. У сэнсе, што вопрос не мусіць быць поняла. з вентыляцыяй на вуліцах з-за каранавірусу? Я так разумею гэтае пытанне. На вуліцы павінна быць нейкая вентыляцыя, она ж там натуральная. Натурально, да. Ну, так. Наверное, Ну, что из-за может, коронавируса, наоборот, мы должны быть может, на это улице. А пропанова- ты прапанова на улице? Это все очень логично и разумно. А, на улице, Абсолютно да? за. Так, мы абсолютно за собраться на вуліцы, месца ёсць, вось Отличный памяшканняў, на жаль, няма, так. Не, наконт ковіда, да, мы таксама пра гэта думалі, мы прапаноўвалі гэта ўладам, а пакуль мы просто не атрымалі, ну, станоўчага адказа. Станоўчага адказа. Адмоўны у нас ёсць, станоўчага не. Ну так. Яшчэ пішуць вам дзякуй вялікі, вельмі клёвы рух ініцыюеце. І яшчэ пішуць, что закон превыше всего, когда это поймет население, никакая идеология и тролли не смогут манипулировать. Вот, 100%. 100%, так. Это сейчас вот просто на повестке дня. Вось, але, на жаль вялікі, я ў свой час, калі чытаў пару добрых падручнікаў па паліталогіі і выкладаў сваім студэнтам, я казаў, што вось палітычная свядомасць сярэдняга беларуса, яна прыблізна раўняецца палітычнай свядомасці амерыканца ці англічаніна ва ўзросце прыблізна 6-7 гадоў. Ну, насамрэч, без жартаў. Па іх ёсць там у іх даследаванні на гэты конт, як дзеці усведамляюць палітычную сістэму. І вось сярэдні беларус дарослы, ён ведае пра палітычную сістэму Беларусі прыблізна столькі ж, колькі ведае, ну, старэйшая група дзіцячага садку альбо першая кляса ў развітых краінах. Ну, на жаль, гэта факт. Пора просыпаться в этом плане. Слухайце, а ёсць, ну, нейкія жыхары Бараўлян, якія там нейкія палкі ў колы ставяць ініцыятыве, ці ўсё ж? Яны будуць. Яны будуць, яны ёсць, і но так, мы пакуль не чуем. Яны не актыўныя, яны просто робяць такія, ну, скажем, там мы клеілі улёткі пасля выбараў з вынікамі нашага назірання. Вось там хтосьці прыйшоў, сарваў, хтосьці прыйшоў, напісаў нешта. Ну, зноў жа, у нас папера ёсць, прынтер ёсць, зрабілі другую партыю, там на нейкі час вісела, ну, патрэбны адэкватны час, там недзе каля тыдня. Вось. Такое ёсць, але, ну, прынамсі, зараз вось, калі пайшлі гэтыя акцыі па вечарох, калі людзі выходзяць на вуліцы, калі там, ну, уключаюць ліхтарыкі, просто бачна, вось нават у нашым двары, мы не думалі, што будзе такая актыўнасць. Першы вечар, калі гэтая ідэя пайшла, гарэла літаральна там тры ліхтарыкі ў двары. Зараз увесь двор свеціцца, там дыскатэка. Вось, ўсё ў межах прыстойнасці, але, ну, як бы бачна просто, колькі людзей. І я разумею, што там, можа быць, камусьці гэта не падабаецца, але каб вось людзі выйшлі і сказалі, што мне не падабаецца. Я ўжо чуў такія размовы, што людзі баяцца. Ну, я прашу прабачэння. Мы 26 гадоў жылі ў гэтай сістэме, мы не баімся. А што вы баіцеся? Дэмакратыі баіцеся, дзе вам дазволяць выказваць вашу думку? Прыходзьце і выказвайце, а калі вы яе не выказваеце, ну, я прашу прабачэння, тады Калі ласка. С каждым днем удивляюсь все больше, насколько дружелюбные на самом деле белорусы и наши соседи. Это правда. Так. Я быў вельмі здзіўлены, калі зараз вось, калі там выходжу з дома ці выязджаю на ровары, еду па раёне, і мне просто так вот машуць рукой, таму што я быў на участку назіральнікам, меня запомнілі, і вось у краму немагчыма схадзіць, каб з табой не павіталіся просто на вуліцы. Гэта насамрэч так круто, такія эмоцыі. Як У нас журналісты, класныя якія суседзі. вядуць стрымы таксама, так, зараз вядомыя на ўсю Беларусь. Такія назіральнікі ў Бараўлянах таксама. Ну, слухайце, вельмі класны насамрэч кейс. Вось тут яшчэ пишут, что тиражируйте отказ собраться на улице как настрой против Ермошиной, чтобы раскалывать их всеми возможными путями. І яшчэ піша, што мы даказалі ўсяму свету, што мы нацыя, а не рабы. Ну, бачце, такія каментары ідуць. Я нагадаю, што госці нашага жывога эфіру — гэта сябры ініцыятыўнай групы па скліканні мясцовага бараўлянскага сходу Ігар Чанцоў, Сяргей Емельянаў і Вольга Беляўцова. І мы сёння гутарым пра тое, што вось у Бараўлянах сапраўды збіраюцца адклікаць дэпутату Валянціну Курсевіч і стварыць такую вялікую ініцыятыву, такі орган мясцовага самакіравання. Ну, толькі можна вам пажадаць поспехаў. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ну вось, напрыклад, самыя бліжэйшыя там ж крокі, якія зараз вы будзеце Ну, ближайшие, рабіць? ближайшие уже пошел, инициативная группа начала уже сбор подписей, и я думаю, что ближайшие 10 дней, 2 недели максимум, это будет сбор подписей, мы соберем необходимое количество. За адкліканне дэпутата? Нет, Нет. нет, это параллельная нет, инициатива. Нет, это параллельная инициатива. Нам, чтобы собрать собрание, нам нужно собрать 10% подписей от числа проживающих на территории Боровлянского сельсовета. По нашему плану, а у нас есть утвержденный уже график работы, это 10 дней. 10, максимум 2 недели, сбор подписей уже начался. Скажу адразу, што адкліканнем дэпутата займаюцца іншая, наколькі я разумею, група, то бок это другая абсолютно ініцыятыва. паралельная структура, то бок мы можем прыйсці падпісацца, але, ну, я не ведаю гэтых людзей, напрыклад. Мы за мир и І гэта справедливость. так круто, што вось людзі як бы адначасова пачалі рабіць нейкія розныя франты, розныя рэчы. Ну, то бок шукаць у нас нейкага начальніка, якога можна там нейтралізаваць, безвынікова, таму што, ну, тут няма Потому начальніка. что нет начальников. Да. У нас все получается, все инициативы, они абсолютно горизонтальны. Ты можешь проснуться и увидеть, что появились какие-то 25 новых инициатив, и это клево. Слухайце, як з вами вось рэальна спраўляецца бараўлянская, так, вось гэтая Не РВД? справляется. Я маю на увазе, што ёсць жа кейс наконт таго, што вось начальнік міліцыі выходзіў, дзякаваў бараўлянцам за мір. Ну, тут, скажем так, ну, можна сказать, что она пашанцавала з начальнікам міліцыі, ці як это сказаць. Прынамсі, ну, агрэсіўных дзеянняў адкрытых няма, і ёсць, ну, такое Спроба дыялогу. Так, нейкая, прынамсі, то бок вось, параўноўваючы выступ намесніка старшыні выканкаму і выступ начальніка мясцовага РАУС, я безумоўна кажу, што начальнік мясцовага РАУС умее размаўляць з людзьмі, прынамсі. Ну, то бок ён размаўляе не з падданымі, а з грамадзянамі. Если мы говорим про исполнительную власть, и в частности милицию, которая ее представляет, то это строгая вертикаль. Они заложники ситуации. И как бы говорить за то, что они там что-то могут или нет, Ну так, мы разумеем іх, ну, калі ім будзе загад, яны ж будуць вымушаны яго выконваць. Ну, Вось, на людям не дадзены момант- прикажешь. Вось калі Людям нельзя. тое, што залежыць ад іх, яны праявілі, ну, даволі высокі ўзровень, ну, наколькі я разумею, нейкага такту і разумення сітуацыі, і, ну, на дадзены момант нічога такога негатыўнага сказаць пра бараўлянскую міліцыю я не магу. Ну, гэта супер. Добра, будзем завяршаць. Я нагадаю, што госці сённяшняга жывога эфіру — гэта сябры ініцыятыўнай групы па скліканні мясцовага бараўлянскага сходу Ігар Чанцоў, Сяргей Емельянаў і Вольга Беляўцова. Я Чанцев. Не Чанцаў? Чанцев. Ага, соры. Я недакладна пераклала. Добра. Ігар Чанцаў. Мы сёння гутарылі пра перамены, якія хочуць зладзіць жыхары Бараўлян, ваколіцаў, і жыць вось, вырашаючы самім свае праблемы, і жыць так, як хочацца. Дзякую вам вялікі, што Дзякую завіталі, поспехаў ініцыятыве. Заставайцеся з Еўрарадыё, глядзіце нас у сацыяльных сетках, чытайце наш сайт еўрарадыё.пл цяпер. Будьце, беражыце сябе.